Вялікая Брытанія гатовая падтрымаць гэта салдатамі на зямлі і самалётамі ў небе. Разам з нашымі еўрапейскімі саюзнікамі мы павінны ўзяць на сябе галоўны цяжар захавання міру. Асновай усяго будзе моцная украінская армія. Мы ніколі не павінны забываць, што да пачатку вайны яна была не вельмі моцнай, а цяпер яна значна ўмацавалася. Больш за 800 тысяч вайскоўцаў знаходзяцца на службе, і гэта тое, што мы павінны мець на ўвазе. Калі ўлічыць памер украінскай эканомікі, гэта будзе вялікім выклікам для нас усіх у Еўропе, ЗША, Канадзе і іншых краінах. Даць Украіне магчымасць мець моцную армію нават у мірны час, каб больш ніколі не апынуцца ў такой сітуацыі, як цяпер. Мы працягнем падтрымліваць Украіну столькі, колькі гэта будзе неабходна і ўсім, што патрэбна, бо Украіна абараняе не толькі свае тэрыторыі, яна абараняе самыя прынцыпы і каштоўнасці, якія ляжаць у аснове ўсіх нашых дэмакратычных рэжымаў. Таму, калі мы разважаем, што будзе неабходна ў наступныя гады, я магу запэўніць вас, Канада і канадцы будуць разам з Украінай. Мы павінны значна павялічыць выдаткі на абарону. Для гэтага неабходны ясны і маштабны план з боку еўрапейскага звязу. Як для краінаў-удзельніц, так і для агульнаеўрапейскіх сфераў. Напрыклад, перадавых сістэмаў супрацьпаветранай абароны.